Прывітанне, сябры. У студыі Белсат найбліжэйшую гадзіну з вами Віталь Цыганкоў. Мінулай ночы ў Гомельскім і Мазырскім раёнах зноў чуліся выбухі. Ці можа Беларусь уступіць сваімі войскамі вайну, як пра гэта папярэджвае Уладзімір Зяленскі? Гэта адна з тэмаў нашага сённяшняга эфіру. І галоўныя тэмы. Якім будзе стары новы ўрад, які нічога стратэгічнага не вырашае? Некаторых папярэднікаў галоўчынкі Лукашенка лаяў, так бы мовіць, ідэалагічна. Прынамсі Мясніковіча, Румаса за як бы рынкавыя выкруткі. Галоўчынка сабе нічога такога не дазваляў. Паводле падпісанай дамовы, Расія цяпер мае поўнае юрыдычнае права размяшчаць у Беларусі свае ваенныя базы. Я не знаю, чи буде вторгнення. Я не ведаю, ці будзе ўварванне, але ў любым выпадку такім чынам ён уцягне Беларусь у вайну. Паліна Шарэнда-Панасюк пакінула Беларусь і пасля 4 гадоў за кратамі уз'ядналася з сям'ёю. Але я хочу сказаць, што мы мусім памятаць аб тых людзях, якія застыліся. Што ж, да нашай першай тэмы. Александр Лукашенко доручыў сваім найбліжэйшым чыноўнікам рыхтаваць прозвішчы кандыдатаў на пасаду прэм'ер-міністра. Такая нібыта інтрыга і нібыта калектыўнае кіраванне. Паводле Канстытуцыі, пасля так званых выбараў дзейны ўрад распушчаны і павінен быць сфармаваны новы. Аднак найбольш верагодна, што новымі міністрамі застануцца старыя на чале з тым самым прэм'ерам. Так лічаць эксперты. Пра ролю прэм'ер-міністра ў палітычнай сістэме Беларусі і канкрэтна Рамана Галоўчынкі Юлія Цемпюк. Звольніць нельга пакінуць. Прэм'ер-міністра Рамана Галоўчынку, пасля якога слова Лукашенка паставіць коску. Міністраў і кіраўніка новага ўраду Лукашенка будзе абіраць са спісу прозвішчаў, з класе, які даручыў сваёй вярхушцы Качанавай, Сергіенку, Шведу і гэтак далей. Мне хотелось бы, чтобы не один я там росчерком пера это все делал, не по той схеме, как это обычно у нас принято, но чтобы мы получили информацию в деталях по всем. Каб між сопку не перагрызліся, дыктатар забярэ прапановы ў закрытых капертах. Упершыню Лукашенка папрасіў сваіх набліжаных выказацца і паўплываць на склад ураду у пошуку бездыскусійныя выканаўцы. Правительство крепкое, которое не будет ходить и плакаться, что там сложно, там трудно. Урад гэта перадусім эканоміка. Напярэдадні роспуску дзейнага складу новую і галоўную задачу яго чальцоў было стварыць сістэму справядлівага цэнаўтварэння. Яна мае замяніць рэгуляванне цэнаў, якое ўрад Галоўчынкі ўвёў у 2022 годзе, абараняючыся ад наступстваў санкцыяў. Магчыма, пастанову 713 адменяць. Цель – это не регулировать цены впрямую, а отсекать спекулятивные колебания. Для этого, возможно, будут введены определенные ценовые коридоры. Калі зробяць, то яшчэ паспеюць уратаваць частку прадпрыемстваў і арганізацыяў, якія праз рэгуляванне коштаў знізілі маржу да нуля. Нават з прывілеяванага заводу «Белджы» паступіла скарга, што прыбыткі сталі меншыя, чым узровень гадавой інфляцыі. У адрозненне ад колішніх прэм'ераў Міхаіла Мясніковіча і Сергія Румаса, Раману Галоўчынку пакуль удаецца абслугоўваць патрэбы лукашэнкаўскай адміністратыўна-планавай эканомікі. Некаторых папярэднікаў галоўчынкі Лукашенка лаяў, так бы мовіць, ідэалагічна. Прынамсі Мясніковіча, Румаса за як бы рынкавыя выкруткі. Галоўчынка сабе нічога такога не дазваляў. Даўжэй за Галоўчынку пры Лукашэнку ўрад ачольваў толькі Сергей Сідорскі, 7 гадоў. А адзіным дагэтуль прэм'ерам, які склаў паўнамоцтвы пасля выбараў згодна з Канстытуцыяй, застаецца Уладзімір Ярмошын. Ці паўторыць Галоўчынка лёс Ярмошына, ці ўсё ж застанецца даўжэй, як Сідорскі. На пасаду ён заступіў пасля зняцця Сергея Румаса ў чэрвені 2020 года, калі галоўнаю пагрозай былі эканамічныя наступствы ковіду. Незалежныя і праўладныя эканамісты прагназавалі крызіс. Рэальнага шторму не здарылася, таму што Галоўчынка такі чараўнік. Так склалася, прагнозы былі неправільныя, можа быць. Но это был выклік. Ну, а другі выклік – это, конечно, война и санкции.
зноў жа, прыгадайце, 22 год, люты, пякельныя санкцыі, беларуская эканоміка будзе знішчаная, гандлі не будзе з Еўропай, з Украінай. Але падобна прыстасавацца і знайсці абыходы эканамічным абмежаванням Галоўчынка здолеў. По итогам 11 месяцев страна экспортировала товаров более чем на 45 миллиардов долларов США, что является рекордным значением за последние 12 лет. Это, напомню, в условиях санкций, сумасшедшей логистики, роста затрат и так далее. Як заведзена, апошнія гады прэм'ер называе аб'ём продажаў, але маўчыць пра непазбежнае падзенне аб'ёму чыстай выручкі, якую з'ядае тая ж лагістыка. Насуперак усім песімістычным прагнозам, летась на 4% вырас валавы ўнутраны прадукт і амаль на 10% рэальныя даходы насельніцтва. Афіцыйная інфляцыя склала 5,2%, сцвярджае статыстыка. Ва ўмовах эканамічнай блакады і гэткія паказнікі могуць Лукашэнку задавальняць і гэткі прэм'ер. У Лукашэнкі ёсць досвед, калі нейкія праблемы ў краіне, у эканоміцы, чым заўгодна, заўжды можна спіснуць на некага міністра, ці на прэм'ера можна будзе спіснуць, яго можна скарыстаць як такого ахвярнага козла. Але хіба зараз нічога такога не здарылася, щоб такога ахвяры патрабавала сістэмы, тому, зрэшты, чаму б не прытрымаць лаяльнага кадра. А Галоўчынка не цягне коўдру на сябе. Мы пережили множество испытаний, но каждый раз выходили из них сильнее. И благодаря нашему президенту мы вместе создали сильную и независимую Беларусь. І каб справай падмацаваць сваю лаяльнасць да свайго прэзідэнта, кіраўнік ураду прагаласаваў датэрмінова. Разве есть варианты? Ці ацэніць такую адданасць Лукашэнка або прызначыць новага кіраўніка ўраду? Але з каго? Магчымыя кандыдаты, которых Лукашенко в розных ипостасях называў, это, дарэчы, той же Круты. Хлеб асноўны, напрыклад, Крутоў. Чым ён власна падняўся, вырас, он якраз эканаміст, эфективный эканаміст. Таксама варыянт. Это Снапков, Николай Снапков. Таксама довольно таленавіты чалавек, адміністратор. Таксама в свой час Лукашенко нават так паўжартам в якасці пераемніка называў, а можа вот это Турченко. Это кіраўнік Мінскай вобласці. Якія прозвішчы, апроч названых, трапяць на стол Лукашэнку ў выніку ананімнага дарадніцтва, можна толькі гадаць. Шукаць прэм'ера загадана сярод усіх працавітых службоўцаў. Нема таксама нейкай вялікай лавы запасных. Увогуле вялікая праблема лукашэнкаўскай сістэмы. Таму без вялікіх патрэбаў людзей з абоймы не выкідаюць. Не дзіва, што пасля несапраўдных выбараў няма і ніякіх сапраўдных зменаў у палітыцы і ў кадрах, якія гэтую палітыку ўвасабляюць. Пакуль новы склад ураду не сфармаваны, выконвае абавязкі стары на чале з Галоўчынкам, які, верагодна, глядзіць на будучыню з аптымізмам. Гэтак на тыдні разгледзелі, чым будзе жыць краіна ў 15-гадовай перспектыве. Юлія Цяльпук, Белсат. Што ж, а зараз госцем нашай студыі Владзімір Кавалкін, эканаміст, кіраўнік праекту «Кошт ураду». Мы абмяркуем і сапраўды, чаго каштуе гэты ўрад для беларусаў, што чакаць ад эканамічных зменаў у бліжэйшыя гады. Можа быць, першае пытанне. Я думаю, многія зараз глядзяць гэты сюжэт пра ўрад, пра Галоўчынку і задаюцца пытаннем, а што ўвогуле можа ўрад у беларускай аўтарытарнай сістэме, дзе ўсё вырашае адміністрацыя прэзідэнта, сам Александр Лукашенко. Ці мае значэнне, якія прозвішчы там будуць? Насамрэч і так і не. Урад у Беларусі ён выконвае такую тэхнічную ролю, то бок ён тэхнакратычны. Гэта на захадзе, там дзе дэмакраты і міністры, яны праводзяць палітыку партыі, з якой яны прайшлі выбары, якую узгаднілі з грамадствам. А што датычыцца Беларусі, то яны проста такія тэхнічныя менеджеры, якіх бы вы, не ведаю, нанялі ў карпарацыю. Ну і ў залежнасці ад іх адукацыі, ад іх кампетэнтнасці будзе паспяхова ці не паспяхова. Але таксама ёсць і прычыны, і фактары, на якія яны паўплываць не могуць. Гэта фактары знешнепалітычныя, это фактары санкцый і гэтак далей. То бок, вось што яны могуць зрабіць? Яны могуць у гэтым чупе імя Лукашэнкі
нешта зрабіць паспяхова ці нешта не зрабіць паспяхова. Слухайте, але за гэтыя 30 ўжо з лішнім гадоў Лукашэнкі былі розныя прэм'еры і былі таго, каго прынята было называць паводле іх дзеянняў, паводле іх падыходаў дастаткова ліберальным. Напрыклад, прэм'ер Румас, которого Лукашенко зняў у чэрвені 2020 года, літаральна за 2 месяцы да выбараў, да тых гістарычных падзеяў, відавочна асцерагаючыся, што Румас можа праявіць нелаяльнасць. Вот то, каго ён зараз прызначыць, будзе сведчыць пра то, якую палітыку ён хоча мець ад этого ўраду. Гэта будзе значыць толькі тое, што гэта асоба максімальна правераная і максімальна ўзгодненая з КДБ. То бок гэта будзе 100% правераная асоба, якая, як ведаеце, афіцэр у арміі выконвае загады і не задае дадатковых пытанняў. Помните, Лукашенко калісьці казаў пра свайго першага прэм'ера Михаила Чигиря, якого ён пасадзіў, што я ж ведаю, што Михаил Николаевич нават на кухні з жонкай пра мяне кепскае не гаворыць. Ну так, зараз, дзякуючы кіберпартызанам, мы нават ведаем, каго слухаюць і каго не слухаюць. Слухаюць нават палюбоўніц нейкіх там афіцэраў МУС. А от што казаць пра высокіх чыноўнікаў? Слухаюць усіх. Что вот это за процедура, что Лукашенко объявил своих наиближайших чиновников, доручил им шукать премьера? Во что за гульни? Ну, з аднаго пункту гледжання гэта насамрэч гульні. Можа, ён хоча паказаць, што ён так быццам бы троху перадае ўладу чынавенству, то бок вы абіраеце, а я гатоўлюся да таго, каб сысці са сваёй пасады. Таксама паказаць дзесьці народу, што ёсць нейкая дэмакратыя, то бок, ведаеце, ёсць правільныя людзі, з якіх вы можаце выбіраць. Ёсць неправільныя людзі, яны тут у гэтую калоду не трапяць. А з правільных, правераных, вам 3 кандыдаты, быццам бы вы можаце выбіраць, але насамрэч ён сам абярэ, ведаеце, як гэта было на пачатку нулявых з выбарамі музыкі на беларускі гімн. Там было 5 варыянтаў, але выбрали тое, што Лукашенку падабалася. А тут больш сур'ёзнае пытанне. Ясна, што нікому не дазволіць. І мне здаецца, это нават нейкая праверка чыноўнікаў на нелаяльнасць. Раптам нехта захоча прасоўваць свайго там блізкага сябе кандыдата. Раптам нехта сам праявіць такія амбіцыі. Я думаю, яны все гэта разумеюць і не будуць высоўвацца лішні раз. Я не думаю, што на тле рэпрэсій нехта будзе высоўвацца, нехта адыграе нейкую ролю. Хутчэй за ўсё яны будуць глядзець па баках і пытаць там у куратара з КДБ, на каго паказаць. Каб было безопасно ўсё. З урадам разабраліся. Давайте паговорым пра галоўныя праблемы для беларускай эканомікі. Сёння апошнія тыдні неяк вельмі актыўна ў расійскай экспертнай супольнасці эканамічна абмяркоўваецца тэма, што ў Расіі ў 2025 годзе можа наступіць даволі сур'ёзны эканамічны крызіс, не проста запавольванне, што ўжо ідзе, а больш сур'ёзныя рэчы, асабліва калі там Трамп пачне займацца нафтай вельмі сур'ёзна. Ну, а Беларусь залежыць на 70% ад Расіі беларускі экспарт. Па-вашаму, як вы да гэтых прагнозаў ставіцесь? Якое ваше меркаванне? Ну, галоўныя выклікі перад Беларусю гэта перагрэтая эканоміка, якая працуе на расійскую абаронку. То бок у гэтай эканомікі ёсць адзін заказчык, і калі ў гэтага заказчыка праблемы, то праблемы цалкам у беларускай эканомікі. Звычайна, што не цалкам для ўсёй эканомікі, але гэта адаб'ецца вельмі моцна на заробках, на на гандлёвым балансе і гэтак далей. І гэта ўжо пачынае адбівацца, мы бачым, як расце адмоўная сальда тарговлі. Калі паглядзець на гандаль, імпарт расце, экспарт не паспявае. Чаму так адбываецца? Таму што, па-першае, каб нешта зрабіць і прадаць далей у Расію, трэба нешта імпартаваць, гэта па-першае. Па-другое, калі людзі багацеюць, троху багацеюць у беларускіх... Пачынаюць купляць імпарт. Так, пачынаюць купляць імпарт, бо тая самая якасць, якая адначасова і цэль і шлях для Лукашэнкі, яна не задавальняе пакупніка з грашыма. І трэцяя праблема – гэта праблема кадраў. То бок у Беларусі вялікая праблема з працоўнымі кадрамі, і ў таго ёсць 2 чыннікі. Першы чыннік – гэта рэпрэсіі, ад'езд вялікай колькасці людзей за мяжу праз рэпрэсіі і праз эканамічныя таксама чыннікі, бо у развязе зарабіць грошы лепей. То бок едуць людзі па розных прычынах. А другое – гэта старэнне насельніцтва. Шмат людзей заходзіць на пенсію, новых людзей нараджаецца мала. Мы ўжо ведаем, што, напрыклад, зараз студэнтаў у 2 разы меней, чым гэта было 10 год таму. То бок
Вось зараз будзе выходзіць на рынок працы ў 2 разы меней людзей, чым гэта было, напрыклад, у 2015. І гэта звычайна даб'ецца на тым, што будзе дэфіцыт працоўных рук, працоўных мазгоў і гэтак далей. Вось вы уже сказали про тое, што даволі, ну, не то што нечакана, но даволі радыкальна павялічыўся гэты дэфіцыт замежнага гандлю Беларусі, экспорт паменшыўся, імпорт вырас, і, ну, каб мы разумелі нашы гледачі, што это не пустыя лічбы, варта сказаць, што на што это можа паўплываць. Перш за ўсё, на стабільнасць беларускага рубля у кароткатэрміновай і доўгатэрміновай перспектыве. Так, звычайна, бо экспорт і імпорт, яны рэгулююцца праз курс нацыянальнай валюты. Калі вы прадаеце меней, чым пакупаеце, то вам патрэбна больш валюты мець. Дзе гэту валюту взяць, запазычыць, напрыклад, Крэдыты зараз ніхто не дасць Лукашэнку? Апроч Расіі, можа быць, апроч яшчэ Кітая. Не ведаю, навошта Кітаю гэта рабіць, але у Кітаі шмат грошаў. Яны могуць папросту згуляць у такую далёкую гульню, калі-небудзь спатрэбіцца нешта там узгадніць, вось мы цябе будем выкручваць. Слухайте, а Китай же, здаецца, пераважна дае звязаныя крэдыты, калі на этой крэдыты купляецца кітайскае абсталяванне, прыязджаюць кітайскія рабочыя і усталёўваюць тут нейкі прадукт. Так, гэта 100% кітайская схема. То бок яны даюць крэдыты выключна пад нейкую вытворчасць. Вось, і гэта даволі цікавыя праекты. Яны не заўсёды камерчаскі абгрунтаваныя і выгодныя. Вось, калі казаць пра ЦКК беларускі, то бок яны яшчэ першы этап мадэрнізацыі зрабілі, не выйшлі на прыбытак і хочуць беларускія чыноўнікі зараз рабіць другі этап гэтай мадэрнізацыі. Вось, і гэта вельмі цікавая карціна. Чаму? Таму што чыноўнікі зарабляюць, калі яны асвойваюць грошы, разумееце? Бо карупцыя адбываецца тады, калі ты траціш вялікія грошы на мадэрнізацыю, на будоўлю, яшчэ на нешта. То бок яны не, як кажуць, не варуюць з прыбыткаў, яны варуюць з убыткаў. Ось, і тое, што застанецца пасля вось гэтых кітайскіх крэдытаў, гэта застануцца карумпаваныя чыноўнікі і неэфектыўныя праекты, з якімі незразумела, што рабіць, і якія сябе не акупаюць. Цікава ж была нават ацэнка не нейкіх незалежных эканамістаў, а афіцыйнага беларускага міністэрства, па-мойму, прамысловасці пра эфектыўнасць гэтай кітайскіх укладанняў в нашу там прамысловасць. Яна вельмі нізкая і не прыносіць ніякіх карысцяў Беларусі. Так, звычайна, бо гэта, ведаеце, палітычныя інвестыцыі. Калі Лукашенко паляцеў, аб нечым дамовіўся, там кітайцы ў межах нейкай палітычнай гульні, разумеючы, што для іх гэта укладанне, якое дазволіць ім павялічыць, па-першае, экспорт, а па-другое, усунуць, ведаеце, сваю нагу, сваю руку ў замежную эканоміку і неяк маніпуляваць гэтым урадам, каму яны далі гэтыя грошы. Яшчэ адзін цікавы момант, гэта тое, што вот Лукашенко некалькі дзён таму казаў пра абмежаванне фактычна вывоза валюты пакуль што для замежных інвестараў. Это, конечно, кажа пра тое, што welcome to Беларусь для інвестараў ніхто не захоча, але па-другое, ці не можа тут быць пашырэнне гэтай практыкі на людзей, напрыклад, на прадпрыемствы беларускія, калі забараняюць уже інвестарам, чаму не забараніць і грамадзянам? Могуць забараніць і грамадзянам, але я думаю, што тут будзе такая двухфазовый падыход. То бок Лукашенко будуе такі новы феадалізм. То бок ёсць вось свае феадалы, якім усё можна. А ёсць там прыватныя інвестары, ёсць народ, якому можна толькі тады, калі дазволілі. Вось. І калі казаць вось пра вываз гэтых грошай, ну, звычайна, што карачы грошы вывезуць, проста прыйдуць да Лукашэнкі, скажуць, нам трэба, калі ласка. Сербскія сябры Лукашэнкі, кажуць. Так, сербскія сябры Лукашэнкі. Таксама і кітайцы зробяць, яны зайдуць у кабінет і скажуць, ну, вось мы зарабілі нейкі прыбытак, хацім гэтыя грошы атрымаць. Але калі ты такі звычайны еўрапейскі ці амерыканскі інвестар, не ведаю, нават можа быць арабскі інвестар, які не мае за сабой ані нейкіх там сувязяў непасрэдна з сям'ёй Лукашенка,
а не нейкага ўраду, які стаіць за табой, які можа надавіць, напрыклад, як Кітай, то у цябе звычайныя праблемы. Тое самае і са звычайным народам. Зразумела, што сем'і набліжаныя да сям'і Лукашэнкі, сем'і набліжаныя да вось гэтых лукашэнкаўскіх алігархаў, яны будуць сябе адчуваць як, ведаеце, арыстакраты дзесьці там у 19 стагоддзі. Ім будзе дазволена ўсё. А людзям перакрыюць і ўсё. І яшчэ одно, то, што звязана менавіта з адміністрацыйным стрыманнем, гэта цэны. Эканамісты кажуць пра такі інфляцыйны навес, который сфармаваўся за апошні год, калі было выдадзена адпаведнае распараджэнне стрымліваць цэны дзяржавай. Наколькі, па-вашаму, гэта сур'ёзна і ці можа гэта неяк выплеснуцца в інфляцыю сур'ёзную? Гэта сур'ёзна, але хутчэй за ўсё гэта ўжо выплеснецца не ў інфляцыю таксама можа, а і гэта ўжо выплёскваецца ў фінансавыя паказнікі беларускіх прадпрыемстваў. То бок праз тое, што ўрад рэгулюе цэны, і дзяржпрадпрыемствы і прыватныя прадпрыемствы не могуць зарабіць грошы, яны не могуць адбіць тыя укладанні, тыя інвестыцыі і тыя закупкі, якія ім патрэбны, каб, не ведаю, зрабіць там малако, масла, трактары, все што заўгодна. То бок яны ўжо працуюць у мінус і маюць страты. І вось гэта, насамрэч, значна большая праблема. Чаму? Таму што гэта пагроза макрастабільнасці. Калі яны не могуць працаваць хаця б трохі ў прыбытак, хаця б каля наля, яны не змогуць абслугоўваць свае крэдыты, яны ўсе закрэдытаваныя. Калі яны не змогуць абслугоўваць свае крэдыты, пасыпецца банкаўская сістэма. І тут пачнецца тое, што альбо крызіс з дэвальвацыяй, інфляцыяй некантраляванай, альбо трэба ўліваць грошы з бюджэту, забіраць сабе гэтыя крэдыты. Вельмі цікавыя даныя былі напрыканцы гэтага года пра тое, што значна скарацілася праблемная запазычанасць дзяржпрадпрыемстваў. А што зрабілі? Забралі гэтыя даўгі на бюджэты. Гэта робіцца ўжо не першы год, гэта бадай ужо 7-8 год робіцца. Выпускаюцца аблігацыі, пад гэтыя аблігацыі выпускаюцца быццам бы грашыма і забіраюцца вось гэтыя даўгі дзяржпрадпрыемстваў. Але ўсё гэта будзем аплачваць мы праз нашыя падаткі потым. Што ж, дзякуй вялікі, Владзімир, за такі грунтоўны глыбокі аналіз. У нашай студыі быў эканаміст, кіраўнік праекту «Кошту раду» Владзімир Кавалкін. Зараз да наступнай тэмы. Сілавікі атрымалі доступ да чату маніторынгавага праекту «Беларускі гаюн» і да Telegram-ID тых асобаў, хто перадаваў гаюну інфармацыю. Праект вымушаны быў спыніць працу. Пад пагрозай затрымання і крымінальнага пераследу дзясяткі, калі не сотні беларусаў. У сацыяльных сетках многія карыстальнікі заяўляюць, што гэта сталася чарговым правалам бяспекі ў асяроддзі дэмакратычных ініцыятываў. Дастаткова сказаць, што пасля ўзлому на гарячую лінію Байсол за 4 дні паступіла больш за 150 зваротаў. Владзімир Корсак працягне тэму. Маніторынгавы праект «Беларускі гаюн» спыняе сваю працу. Такое паведамленне з'явілася ў аднайменным тэлеграм-канале 7 лютага. 2 днямі раней заснавальнік беларускага гаюна Антон Матолька паведаміў пра несанкцыянаваны доступ да чату праекту. У выніку несанкцыянаванага ўваходу сёння раніцаю быў атрыманы доступ да чату з ботам гаюна, куды збіралася інфармацыя ад людзей. Які аб'ём звестак апынуўся ў руках сілавікоў у ініцыятыве не ведаюць. Губазік ужо пахваліўся першым затрыманым. Праект Digital Intelligence Team распазнаў ім з 42-гадовага працаўніка мазырскага нафтаперапрацоўчага заводу Максіма Нікіценку. Вядома, што ў мужчыны на волі засталіся жонка і 2 непаўналетніх дзяцей. Маніторынгавы праект «Беларускі гаюн» паўстаў напярэдадні паўнамаштабнага ўварвання ва ўкраіну. І ў першыя дні вайны адыгрываў надзвычай важную ролю, публікаваў інфармацыю пра перамяшчэнне вайсковай тэхнікі, чыгуначнае забеспячэнне расійскай арміі, актыўнасць авіяцыі агрэсара и пуски ракетаў у бок Украины. Безусловно, это крайне важная информация. И важно не только в части констатации тех или иных перемещений, либо же военнослужащих белорусской армии, либо же военнослужащих армии страны агрессора Российской Федерации, но и важен белорусский гаюн как символ сопротивления и лукашенковского режима, и, в принципе,
тому тоталитаризму, который в настоящее время, к большому моему сожалению, имеет место быть на территории Республики Беларусь. Апошнім часам Гаюн адсочваў залёты расійскіх дронаў у паветраную прастору нашай краіны, маніторыў актыўнасць беларускага войска. Інфармацыю праект збіраў як з іншых маніторынгавых ініцыятываў, гэтак і ад людзей. Цяпер значнай колькасці інфарматараў можа спатрэбіцца дапамога ў пільнай эвакуацыі. Паводле кіраўніка фонду Байсол Андрэя Стрыжака, у першыя сотні пасля выяўлення выцеку на гарачую лінію фонду звярнуліся 50 асобаў. Калі ўдаецца адразу даведацца падчас такой кансультацыі, што ў чалавека, напрыклад, быў нумар тэлефона замежны, альбо там гэта быў ананімны нейкі аккаунт, то тады зразумела, што рызыкі больш нізкія. Калі ж ты даведваешся пра тое, што чалавек адкрыта са сваім імём, са сваім нумарам тэлефона, які можна знайсці, праз пошук рабіў паведамленне ў чат-бот Гаюна, то, канешне, рызыкі значна больш высокія. Як жа атрымалася, што рэжым мае доступ да ўразлівай інфармацыі са звесткамі людзей? Заснавальнікі Гаюна прызналі, што прычына ў людской памылцы праз ігнараванне базавых правілаў бяспекі. Сілавікі змаглі трапіць у чат праз запрашальную спасылку, якую знайшлі на тэлефоне ў затрыманай асобы. У чаце не была актываваная функцыя схаваных паведамленняў для новых удзельнікаў, а таксама аўтавыдалення. Если вы ведете любую чувствительную переписку, вам нужно, чтобы она автоматически удалялась, чтобы просто не было ее следов. Но здесь я бы еще сделал допущение, что если это команды, которые работают с чувствительной информацией, то в принципе не должно быть людей с доступом, которые находятся в Беларуси. Выцек звестак з беларускага Гаюна не першы выпадак ігнаравання бяспекі ў дэмакратычных ініцыятывах. Гэтак сілавікі хваліліся доступам да базы ўдзельнікаў праекту «Кадравы рэзерв для Беларусі». Але бадай самай гучнай справай сталася гісторыя чорнай кнігі Беларусі, калі адміністраваннем каналу, што збіраў звесткі пра рэжымных карнікаў, займаўся працаўнік губазіку Артур Гайко. Калі казаць пра офіс, то мы прайшлі праз некалькі этапаў удасканалення сваёй кібербяспекі. І тое, што зараз у нас, і тое, што было ў 2020 годзе, это розныя рэчы. І мы узмацнілі кантроль над тым, як людзі трапляюць у офіс і з кім мы камунікуем, якім чынам мы камунікуем, як захоўваем дадзеныя. Але наколькі вядома, публічных расследаванняў ці прынамсі прызнання памылак пры папярэдніх злівах базаў з асабістымі звесткамі ініцыятывы так і не зрабілі. Базавая і першая задача гэта хаця б увесці стандарты агульнай бяспекі для ўсіх ініцыятываў, арганізацый, якія працуюць у поле, якія працуюць з беларусамі ўнутры краіны. Гэта тое, што мы маглі б і тое, што мы павінны зрабіць. І каб кожны, хто кіруе людзьмі, працуе з людзьмі, каб таксама браў на сябе адказнасць. Пакуль жа адмыслоўцы ў IT-бяспецы раяць рабіць захады самым. Для камунікацыі з якімі-кольвік ініцыятывамі найлепей мець у Тэлеграме асобны аккаунт. Покупаете сим-карту, создаете Telegram, скрываете имя пользователя и номер телефона, отсылаете информацию и тут же удаляете Telegram. Все, чтобы не было следов. Либо все-таки самый простой способ предоставлять информацию к чат-ботам, которые могут быть в будущем признаны экстремистскими либо любыми другими, это пересылать информацию своим знакомым, которые никогда не планируют возвращаться в Беларусь, чтобы они за вас присылали эту информацию. Пры выездзе з краіны трэба пачысціць не толькі ліставанне, але і сацыяльныя сеткі ды фотагалерэю, а таксама кэш на вашай прыладзе. Гэта гарантуе бяспеку пры правяраннях на мяжы, асабліва пры ўзмацненні кантролю. Акурат пра чарговае падвышэнне пільнасці на пунктах пропуску ініцыятыва Байсол папярэджвала напярэдадні навіны пра выцек звестак беларускага Гаюна. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Раптоўнае правяранне баявой гатоўнасці, набор рэзервістаў, узмацненне выкарыстання беспілотнікаў і юрыдычнае замацаванне магчымасці прысутнасці расійскіх войскаў на тэрыторыі нашай краіны. Беларусь працягвае паглыбляць вайсковую супрацу з Расіяй ды паказальна дэманструе нібыта гатовасць збройных сілаў. Тым часам прэзідэнт Украіны Владзімір Зялensкі заяўляе пра пагрозу ўцягвання беларускіх войскаў у вайну. Тэму працягне Андрэй Сульжыц. У Беларусі пачалося правяранне баявой гатовасці ўзброеных сілаў. Трэнаванні правядуць як на палігонах, гэтак і на незнаёмай войскам мясцовасці. Как говорит наш главнокомандующий, расслабляться нельзя.
Падчас вучэнняў асаблівую ўвагу нададуць новым спосабам падтрымання сухапутных войскаў пры дапамозе беспілотнікаў ды радыёэлектронных установак. Аб правяранні боегатовасці Мінабароны Беларусі апавясціла краіны АБСЕ. Это плановое мерапрыемство для того, каб все гэтыя вайсковыя чыны маглі паставіць сабе галачкі в адпаведных журналах, што вось салдаты тэрміновай службы і кантрактных ліку могуць выйсці на палігоны, умеюць кіраваць танкам альбо чым там яшчэ патрэбна, то бок умеюць выконваць базавыя пастаўленыя задачы. Разам з правяраннем і манеўрамі з'явілася інфармацыя пра раздачу позваў вайскоўаабавязаным у Магілёўскай вобласці. Напярэдадні ўзмацнення вучэбнай актыўнасці ў нашай краіне Пуцін запрапанаваў Дзярждуме праект ратыфікацыі дамовы між Менскам і Масквою аб гарантыях бяспекі. Дакумент прадугледжвае размяшчэнне расійскіх вайсковых базаў і падраздзяленняў на тэрыторыі Беларусі на 10 гадоў без права да тэрміновага скасавання. Расія кідае такі рашучы і выразны выклік заходняй цывілізацыі, краінам дэмакратыі. І ў гэтым сэнсе Беларусь становіцца інструментам, зброяй у руках Расіі. Конечно, тут не ўлічваюцца ніякім чынам інтарэсы саміх беларусаў, пагрозы, якія стварае такое супрацоўніцтва. Затое гарантуе рэжыму Лукашэнкі так званы ядравы парасон і сілавую дапамогу ў падтрыманні парадку ў краіне. На справе такія дамоўленасці стануць крокам да паглынання нашай краіны Крамлём. Перестраховаться на случай смерти диктатора Лукашенко. И приходит любой преемник, пророссийский, непророссийский, непонятно кто. Типа, есть юридический договор, вы обязаны соблюдать. Мы вводим войска для решения своих каких-либо интересов, чтобы эта страна не дошла к демократическому миру. Акрамя таго, ратыфікацыя дакументу дае падставы для ўцягнення Беларусі ў вайну супраць Украіны і далейшага выкарыстання тэрыторыі нашай краіны для здзяйснення правакацыяў, пра што між іншага заявіў Уладзімір Зяленскі. Я не знаю, чи буде вторгнення. Я не ведаю, ці будзе ўварванне, але ў любым выпадку такім чынам ён уцягне Беларусь у вайну. Хоць, на маю думку, пасля таго, як яны атакавалі ўкраіну ракетамі, яны ўжо былі ў той вайне, але іхнія людзі не, і іхняе войска не. Ні, їх військо ні. Сёлета, імаверна, увосень у Беларусі правядуць маштабныя супольныя з Расіяй вучэнні «Захад-2025». Анансавана, што ўдзел возьмуць больш за 13 000 вайскоўцаў. Андрэй Сульжыц, Белсат. Што ж, на гэтую ж тэму моя аўтарская рубрика «Табула раса. Чистая дошка». Недавняя заява прэзідэнта Украіны Владзіміра Зяленскага пра тое, што Расія хоча ўцягнуць Беларусь вайну, выклікала новую хвалю спрэчак вакол гэтага даўняга пытання. Вядома, у Зеленскага ёсць свае матывы гэтак заяўляць, але дылема, ці вступіць Беларусь у вайну сваімі войскамі, практычна безупынна абмяркоўваецца з моманту пачатку шырокапаштабнай агрэсіі Расіі ў лютым 2022 года. Памятаю, менавіта гэтай тэме был прысвечаны мой самы першы двубой у кастрычніку 22-го. І калі мы правялі галасаванне на сайце Белсату, то 80% чытачоў падтрымалі пазіцыю таго ўдзельніка, які пераконваў, што Беларусь уступіць вайну, бо няма куды дзявацца, Лукашенко не самастойны і Пуцін яму загадае. Большасць палітычна актыўных беларусаў, нашых гледачоў ды экспертаў тады думала менавіта так. Аднак прайшло ўжо амаль 3 гады вайны, а беларускія войскі ўсё яшчэ застаюцца ў казармах. Прызнаюся, за гэтыя 3 гады я заўсёды даказваў, што Лукашенко не дашле сваіх вайскоўцаў на вайну з Украінай, нават калі большасць аўдыторыі і экспертаў была настроена адваротна. І для гэтага шмат фактараў. Перш за ўсё, так званы антываенны кансэнсус у беларускім грамадстве. Не толькі сярод дэмакратычна і праеўрапейска настроеных людзей, але нават сярод лукашыстаў ёсць нежаданне, каб беларускія войскі вступалі ў гэты канфлікт. 85% беларусаў выступаюць супраць гэтага. Больш за тое, Лукашенко з дапамогай прапаганды прапануе грамадству фактычна як апошні свой козыр, тое, што ён не даў уцягнуць Беларусь вайну. Гэта не вельмі адпавядае фактам, але, як паказвае сацыялогія, значная частка грамадства схільная верыць гэтаму тэзісу. Так што Лукашенко разумее, што для яго ўваход беларускіх войскаў у вайну азначае канчатковае палітычнае самагубства. Не толькі таму, што большасць народу гэтага не падтрымае, але і таму, што незразумела, якія будуць палітычныя наступствы. Як павядзецца армія, як павядзецца насельніцтва. І, дарэчы, незразумела, як павядзецца Захад, наколькі жорсткія могуць быць санкцыі ў такім выпадку і як можа адрэагаваць непрадказальны Дональд Трамп. Так што з лагічнымі перасцярогамі Лукашэнкі ўсё зразумела.
Але тут не могуць сказаць, маўляў, хто ж его спытае? Ён марыянетка. І калі Пуцін загадае, то Лукашенко адразу ж паслухаецца. А вось не факт. І практыка апошніх гадоў, практыка крытэрый ісціны, паказвае, што гэта зусім не факт. Нават калі Масква і прыціскала, то Лукашенко ўдавалася адбівацца, угаворваючы Пуціна, што ўваход Беларусі вайну зробіць толькі горш і ім абодвум. І здаецца, у Крымля гэтыя аргументы знаходзяць, калі не згоду, то хаця б разуменне. Бо плюсаў ад удзелу ў вайне некалькіх тысячаў баяздольных частак беларускага войска не так і шмат, а патэнцыйных драматычных мінусаў значна больш. Так што рызыкну даць прагноз, які на сёння выглядае ўжо дастаткова банальным і відавочным, што беларускае войска так і не вступіць у актыўныя баявыя дзеянні супраць Украіны. Што ж, наступная тэма – сканчэнне працяглага шляху. Краіны Балтыі выйшлі з агульнай з Беларусію Расіяй энергасістэмы, так званай БРЭЛ. У Міністэрстве энергетыкі Беларусі запэўнілі, што энергасістэма нашай краіны не адчула адключэння дзяржаваў-суседак. Пра значэнне гэтага гістарычнага кроку для рэгіянальнай энергетычнай бяспекі ў нашым матэрыяле. Краіны Балтыі адлучыліся ад агульнай з Беларусію і Расіяй энергасістэмы, тым самым забяспечылі сабе незалежнасць. Мы не маем ніякіх сувязяў з Расіяй, Беларусю і Калінінградам. Фактычна гэта азначае, што энергасістэма цалкам у нашых руках, мы ёю кіруем. Закономерный процесс и объективно полезный для них процесс. Теперь они уже не будут зависеть от каких-то настроений хозяина Кремля и желания получить сверхприбыли российскими энергетическими монополистами. Каля сотняў энергетычнай сістэмы Літвы, Латвіі і Эстонії працавалі аўтаномна, аднак ужо вечарам 9 лютага іх падлучаць да еўрапейскай энергетычнай сістэмы. Хочу ўсіх запэўніць, што ўсё прадумана, усе сцэнары ўлічаныя. І я не сумняваюся, што працэс сінхранізацыі будзе гладкім. Людзі гэтага не адчуюць ні з рахункаў, ні з нейкіх нязручнасцяў. Пры падрыхтоўцы да адлучэння ў краінах Балтыі не выключалі дыверсіяў ці правакацыяў. Таму службамі бяспекі загадзя былі прадпрынятыя адпаведныя захады. Гэтак Літва ўзмацніла ахову трансфарматарнай падстанцыі электрасувязі з Польшай, праз якую балтыйскія краіны будуць сінхранізавацца з еўрапейскімі сеткамі. Сур'ёзную ўвагу бяспецы энергетычных аб'ектаў надалі ў Латвіі і Эстоніі. Мы ўзялі пад дадатковае назіранне аб'екты наземнай інфраструктуры і робім гэта разам з Лігаю абароны Эстоніі, добраахвотнай ваенізаванай арганізацыяй пад кіраўніцтвам Міністэрства абароны. Адлучэнне краінаў Балтыі ад супольнага з Расіяй і Беларусю электрычнага кола БРЭЛ, якое дзеяла яшчэ з часоў СССР, планавалася даўно. Рыхтаванне вялося з 2009 года. Прыспешыла гэты працэс паўнамаштабнае ўварванне ва ўкраіну. Агулам на мадэрнізацыю і рыхтаванне сваіх электрасетак краіны Балтыі вылучылі больш за 1,5 мільярда евро. К сожалению, к большому сожалению, и для России, и для Белоруссии они утрачивают еще один рынок сбыта своей, в первую очередь, электрической энергии, и ставится под сомнение дальнейшее функционирование белорусской АЭС. Зрэшты, выглядае, што пытанне, куды дзяваць энергію з БелАЭС, Лукашэнку не надта хвалюе. Наадварот, усё часцей ён уздымае тэму пабудовы ў нашай краіне яшчэ адной АЭС. Марыля Дакуцька, Ян Федарович, Белсад. Прэзідэнт ЗША Дональд Трамп працягвае прасоўваць гучныя і нечаканыя замежнапалітычныя ініцыятывы. На мінулым тыдні звярнулі на сябе ўвагу ягоныя прапановы перасяліць палестынцаў з сектару Газа. Таксама Трамп загаварыў пра радовішчы рэдказемельных металаў ва ўкраіне. Як прайшоў трэці тыдзень прэзідэнта Злучаных Штатаў, падсумаваў Антон Бяздольны. На Амерыку перадусім Трампа хапіла на 2 тыдні. Цяпер прэзідэнт ЗША пераключыўся на вонкавае пытанне. Ён сустрэўся з прэм'ерамі Ізраілю і Японіі, ды нарабіў гучных заяваў. Найперш прапанаваў выселіць палестынцаў з сектара Газа. Злучаныя Штаты возьмуць пад свой кантроль сектар Газа. Мы таксама будзем займацца гэтым. Будзем валодаць імі і несці адказнасць за размінаванне, ачысцім тэрыторыю і пазбавімся ад разбураных будынкаў. Створым эканамічнае развіццё, якое забяспечыць неабмежаваную колькасць працоўных месцаў і жытла для людзей гэтага рэгіёну.
Аднак у абноўленую амерыканцамі блізкаўсходнюю рыв'еру, так Трамп назваў газу, палестынцы вяртацца не мусяць. Для іх амерыканскі прэзідэнт плануе знайсці лепшае месца. У медыях пералічваліся як суседнія Егіпет ці Іордания, так і больш экзотычныя Сомали або Марокко. Трамп делает какие-то яркие эпатажные заявления, но палестинцы никогда с этим не согласятся, потому что для них сама мысль о том, что нужно покидать собственную территорию, напоминает о событиях конца 40-х годов, которые остались в арабской историографии как понятие «аннагба», то есть катастрофа. Арабскія краіны ідэю асудзілі, нават уласны дзярждэпартамент паспрабаваў збіць напал, ды патлумачыў, што Трамп, маўляў, меў на ўвазе часовае адсяленне на перыяд аднаўленчых працаў. Праўда, ідэя знайшла прыхільнікаў у Ізраілі. Мясцовы міністр абароны Ізраіль Кац загадаў распрацаваць план ад'езду палестынцаў. Сярод краінаў, куды мусяць паехаць перасяленцы, Кац назваў Іспанію, Ісландыю, Нарвегію і Канаду. Все гэтыя краіны асудзілі аперацыю Израиля и признали Палестину як державу. Попытка предпринять какие-то действия по насильственному выселению палестинцев из Газа будет означать просто крах той сделки, которая с огромным трудом была достигнута в январе. Это будет означать просто возобновление боевых действий, потому что Хамас никуда не собирается уходить. Хамас считает себя на данный момент единственной легальной властью в палестинском анклаве. Закрануў Трамп і расійска-украінскі канфлікт, але больш асцярожна, без гучных абяцанняў. Нават сустрэча з Уладзімірам Зеленскім на наступным тыдні, па яго словах, верагодна адбудзецца. Одно из пытанняў, якімі мы займаемся з прэзідэнтам Зеленскім, гэта гарантаванне бяспекі іхных актываў. У іх ёсць актывы пад зямлёй, рэдкія зямельныя рэсурсы ды іншыя рэчы, але галоўным чынам рэдкія зямельныя рэсурсы. Ці ёсць абмен украінскіх рэдказямельных металаў на вайсковую дапамогу ЗША часткаю мірнага плану Трампа, невядома. Пакуль увогуле не зразумела, ці існуе такі план. Спецпасланнік Трампа ў справах Украіны Кіт Келлаг надоечы зняпраўдзіў інфармацыю агенцтва Bloomberg, што плануе апублічыць такі план на Мюнхенскай канферэнцыі бяспекі. Паводле Келлага, абвяшчаць яго будзе сам Трамп, але найбліжэйшымі днямі гэтага дакладна не адбудзецца. Относительно плана Трампа, он не просто не существует, это эфемерный и несколько такой мягкий, гибкий продукт, этот план. Он все время будет изменяться, его будет насыщать новыми пунктами, убирать оттуда старые пункты, будет переосмысливать, менять на ходу в зависимости от контекста. Я думаю, что это полностью соответствует представлениям Трампа о политике и о договоренностях. У апублікаваным у суботу інтэрв'ю Трампа з The New York Post той распавёў, што ўжо пагаварыў з Уладзімірам Пуцінам, што праўда ў Крамлі не пацвярджаюць і не абвяргаюць факту размовы. Надоечы амерыканскія ўлады анансавалі ўзмацненне санкцыяў супраць России, калі тая не пойдзе на замирение. Де-факто мягкий ультиматум, что Россия должна пойти на прекращение огня без каких-либо условий. И я предполагаю, что дедлайн этого ультиматума – это, скорее всего, 3-я годовщина российского вторжения в Украину. Ведь Трампу необходимо выйти и сказать что-то серьезное. Либо кровопролитие не продлится ни на час больше, чем 3 года, либо сказать, что Украина получает оружие, санкции вводятся по России, так как Путин не хочет идти садиться за стол переговоров. Сярод іншых рэзанансных пастановаў Трампа выхад з Рады ААН у справе правоў чалавека і ўведзенне санкцыяў супраць міжнароднага крымінальнага суда. Антон Бяздольны, Белсат. Што ж, і палітыку прэзідэнта ЗША Дональда Трампа, сусветную стаўленне ЗША пры новай адміністрацыі да Беларусі мы зараз абмяркуем з Андрэем Казакевічам, доктарам палітычных навук, дырэктарам Інстытута палітычная сфера. Андрэй, прывітанне, дзякуй, што далучыліся да нашага эфіру. Вітаю. Андрэй, ну вось ці можна ўжо сказаць пра нейкія асноўныя накірункі стратэгічныя замежнай палітыкі, якую будзе абвяшчаць і ажыццяўляць Трамп, ці вы схільны лічыць, як многія каментатары, што ўсё-такі ён такі непрадказальны, ніякай паслядоўнай палітыкі няма, альбо, можа быць, наадварот, як многія кажуць, ён дастаткова паслядоўны і робіць тое, што абяцаў сваёй прадвыбарчай кампаніі? Ну, у любым выпадку тое, што мы зараз бачым, гэта толькі прамацванне сітуацыі, прамацванне таго, межы дазволенага, так, у многіх накірунках. Сапраўды, асноўныя дзеянні ў знешняй палітыкі, якія зараз робяцца Трампам, яны агучваліся падчас выбарчай кампаніі. Тут няма нічога новага.
Але пры гэтым гэта все-таки першыя крокі для того, каб просто зразумець, наколькі сусветная палітыка готова прыняць новую стратэгію Злучаных Штатаў. Ну а уже пасля гэтага будзе выпрацоўвацца нейкі уже больш устойлівы курс з майго пункту гледжання. Ну, не можа быць уся знешняя палітыка Злучаных Штатаў пабудавана на таких гучных заявах, на такой высокай шчыльнасці падзеяў ўсе 4 гады. Ясна, што праз нейкі час адбудзецца пэўная стабілізацыя, но але пакуль што вот гэта першая стадыя, першыя такія крокі для таго, каб ну, просто намацаць будущую основу. Но вы все же жили формулу «новая стратегия», маючи на увазі, что неведомо, ці все ему удастся ажыццявіць, он будзе это проверять. Але в чым яна, гэта новая стратегия? Она уже вымалёўваецца? Калі казаць пра знешнюю палітыку Злучаных Штатаў увогуле, то гэта в значнай ступені изоляционизм и такі нацыянальны эгоизм, ці нацыяналізм, можна сказаць, да? То есть America First. Мы будем імкнуцца да адстойвання амерыканскіх інтарэсаў, не зважаючы асабліва на меркаванне іншых краін, на міжнароднае права. Калі трэба, будзем мяняць правілы гульні, ці нават ламаць усталяваныя правілы гульні. Можа нават пагражаць і ўжываць ваенную зброю. І ўсё гэта сапраўды як бы новае, да, у амерыканскай знешняй палітыкі, ну, асабліва калі параўноўваць з тым, што было падчас адміністрацыі Байдена. Ну і вось гэта аснова, напэўна, гэта такое ядро для новай палітыкі. Але ясна, што Злучаныя Штаты не настолькі ўсемагутная краіна, яны так ці інакш будуць вымушаны будаваць кааліцыі ў розных рэгіёнах. Без саюзнікаў яны не могуць дасягнуць сваіх інтарэсаў. Таму, конечно, ёсць і значнае абмежаванне такого, ну, як бы свавольства у гэтых пытаннях. Той же самы изоляционизм, ён можа выклікаць сур'ёзныя эканамічныя праблемы в связи з тым, што амерыканская эканоміка занадта уже глобалізаваная, каб ігнараваць іншыя краіны і іх меркаванне. Той самае можна казаць і пра магчымасць уплываць, там, скажем, на сітуацыю на Бліжнім Усходзе і гэтак далей. Таму, конечно, не все будзе так гладка, як магчыма хацелася б многім ідэолагам такога бачення амерыканскай знешняй палітыкі. Давайте поговорим про наш беларускі аспект. Што сказала вось гэтая гісторыя, калі новая адміністрацыя ЗША так і не выпусціла адмысловай заявы з нагоды прэзідэнцкіх выбараў Беларусі? Ранейшай адміністрацыі гэта рабілі. Нават у 2020 годзе был яшчэ Трамп, і 10 жніўня, на наступны дзень пасля выбараў, была заява адміністрацыі тагачаснага Трампа. Зараз не было. Пра што это кажа? Ну вот мне цяжка сказаць, збольшага, ну, не ведаю. То есть тут вот можа быць звязана з тым, што сапраўды яшчэ не выпрацаван падыход да Беларусі як краіны, як кейса. Ну і адпаведна, пакуль што просто дзяржаўны дэпартамент, ну ці ўвогуле Вашингтон, яны просто взялі паузу у гэтым пытанні. Ну, зрэшце, беларускае пытанне абсалютна не прыярытэтнае, абсалютна не важнае для Злучаных Штатаў, таму, калі што, можна і пачакаць. Во всяком разе можна разумець, што тое, што называецца экспарт дэмакратыі, што было там і пры рэспубліканцы Буш, і в пэўнай ступені пры дэмакраце Абаме, то зараз не з'яўляецца прыярытэтам для Трампа, скажем, мякка. Ну і так і не, тому што дэмакраты гэта важны механізм уплыву Амерыкі ў розных рэгіёнах свету. І нельга сказаць, што, дарэчы, Трамп ён не кажа пра дэмакратыю. Ну, напрыклад, можна згадаць, да, што агучвалася ідэя неабходнасці правядзення выбараў ва ўкраіне, ну, пасля таго, як будзе замірэнне, што гэта вельмі важна. Хотя, ну, как бы, это питание якраз таки такого вот демократичного развития, да, якое нібыта не з'являецца як бы важным. То же самое, я думаю, мы будем бачыць в многих іншых выпадках.
все-таки ставка на демократию, на демократичные институты, на выборы, это то, что дозволяло знаходить Злученым Штатам шмат прихильников во всем свете. И просто так от гэтага адмовіцца будзе складана, и главное, что нерационально. И натуральна, што некая карэкціроўка ў гэтай сферы будзе, але я не думаю, што будзе такая прямо глыбокая рэвізія. Натуральна, што таксама все сочаць за тым, якая будзе пазіцыя Трампа па пытанню патэнцыйнага мірнага замірэння паміж Украінай і Расіяй. Ясна, што за адзін дзень не атрымалася, але ясна, што ён будзе гэтую тэму все-таки штурхаць і спрабаваць дабіцца некага выніка. Як, калі коротка па-вашаму, з пункту гледжання Трампа гэты вынік можа выглядаць і што ён будзе для этого рабіць? Я думаю, ему хотелось бы зрабіць гэта як мага хутчэй, каб просто спынілася вайна. Што там далей будзе уже не так важно, колькі там Украіна дасць тэрыторыі таксама не важно. Главное, каб все стало ціха і далей можна было переключыцца на іншыя пытанні. І гэта Трамп сапраўды будзе лічыць перамогай. Але гэта будзе, конечно, вельмі складана дасягнуць, тому што перш за ўсё Расіі зараз невыгодна некае перамір'е, яны наступаюць, яны знаходзяцца ў моцнай пазіцыі, таму знайсці нейкі кансенсус тут будзе складана. А націснуць на Расію, Злучаным Штатам, гэта непростая задача, тому што асноўныя механізмы ціску, яны маюць, прынамсі, сярэднетэрміновы эфект, так? Напрыклад, санкцыі. Гэта не тое, што удзейнічае адразу пасля іх прыняцця. Трэба месяцы, можа быць, годы, каб быў эфект. Той самая пастаўка зброі Украіне. Тут таксама эфекта давядзецца чакаць на пэўны час. То есть вот слабасць, скажем так, праблема Трампа ў гэтай сферы менавіта ў тым, што таких вот хуткіх механізмаў, які б забяспечылі хуткую змену сітуацыі і маглі забяспечыць такі, сапраўды хуткі і сур'ёзны ціск на Расію, перш за ўсё. Таких вот механізмаў, таких магчымасцяў не так і шмат. Што ж, дзякуй, Андрэй, за ваш аналіз. Якраз паставілі пэўную кропку вось тым, як гэта выглядае. І сёння госцем нашага эфіру быў Андрэй Казакевіч, доктар палітычных навук, дырэктар Інстытута «Палітычная сфера». Яшчэ больш навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашы калегі. Таксама заахвочваю зазіраць на інтэрнэт-старонку belsat.eu. Аднак перадусім памятайце пра ўласную бяспеку. А ўжо зараз мы прэзентуем вам артыкулы і матэрыялы, якія цягам тыдня падрыхтавалі нашы калегі з інтэрнэт-рэдакцыяў. Белсат онлайн праз імгненне. З 1 лютага прыватныя медцэнтры Беларусі пачалі працаваць паводле новых правілаў. Ім абмежавалі цэны на прыёмы лекараў-спецыялістаў. Дзяржава тлумачыць гэта рэгуляванне клопатам пра грамадзянаў, а яшчэ імкненнем не дазволіць бізнесменам атрымліваць звышпрыбыткі. Вось толькі рэгуляванне рынку наўрад ці дапаможа звычайным пацыентам. Згодна з пастановай Міністэрства аховы здароўя з'явіліся максімальныя тарыфы на кошты кансультацыяў і прыёмаў, не больш за 52 і 85 рублёў адпаведна, у залежнасці ад катэгорыі і навуковых ступеняў доктара. Таксама дакументам рэгулюецца час кансультацыяў. Эканамістка Настасья Лузгіна ў размове з журналістамі назвала прычыны пастановы чыноўнікаў. Гэта спроба стрымаць інфляцыю і выправіць дэфіцыт кадраў у дзяржаўных лякарнях. Аднак у выніку гэта прывядзе да адмоўных з'яваў, якіх чытайце ў матэрыяле Belsat.eu. Літоўская фірма Гарсу Пасауліс, што мусіла друкаваць пашпарт Новай Беларусі, паведаміла пра спыненне працы над праектам. Такі ліст, прынамсі, яны скіравалі ў мясцовае міністэрства ўнутраных справаў. Што адбываецца з дакументам для беларусаў-мігрантаў, разбіраліся журналісты парталу Belsat.eu.
Літоўская кампанія не пракаментавала свой ліст праз тэлефон, а на пісьмовы запыт журналістаў Белсат пакуль не адказалі. Сітуацыю пагадзіўся патлумачыць кіраўнік беларускага пашпартнага цэнтру Марус Гудзялайціс. Мы працягваем працу, працуем над юрыдычнымі момантамі, чакаем на аўдыт. Паведамленне ад Гарсу не павінна закарануць нашай працы, бо мы плануем персаналізацыю рабіць самі. У офісе Святланы Ціханаўскай дадалі, што афіцыйнай забароны на выпуск пашпарту ад уладаў Літвы не было, і цяпер развязваюцца юрыдычныя пытанні праекту. Яго абяцаюць аднавіць. Хто будзе займацца друкаваннем дакументу, чытайце ў артыкуле. Спрэчкі наконт неабходнасці адмены санкцый ў дзеле вызвалення палітвязняў ідуць у дэмакратычнай супольнасці не першы месяц. У асноўным дэмакратычных партыях ды медыях. Нашы калегі з YouTube-каналу Белсат Ньюс вырашылі запытацца пра гэта гледачоў і задалі ім пытанне, якое гучала так: ці трэба здымаць санкцыі за вызваленне палітвязняў? З амаль 500 адказаў больш за палову супраць зняцця санкцыяў, прытым большасць выказалася за іх узмацненне. У тое, што пасля адмены эканамічнага ціску рэжым пойдзе на вызваленне вязняў, вераць толькі 9% рэспандэнтаў. Яшчэ траціна мяркуе, што здымаць санкцыі трэба толькі калі рэпрэсіі спыняць і ў будучым. Дональд Трамп толькі ў першыя гадзіны свайго прэзідэнцтва выдаў амаль 100 загадаў. Сярод іх быў даволі незвычайны – рассекрэціць дакументы, датычныя гібелі прэзідэнта Джона Кеннеді ў 1963 годзе. І расказаць всю праўду пра тое забойства. У амерыканскай культуры тая падзея даўно ператварылася ў шматслойны міф. Але ці сапраўды там ёсць месца канспіралогіі? Разабраліся нашыя калегі са старонкі Белсат ТВ на Фейсбуку. Вашай увазе фрагмент відэо. Камісія Уоррена, створаная прэзідэнтам Ліндэнам Джонсонам, прыйшла да высновы, што Озвальд дзеяў адзін, але не ўсе з гэтым згодныя. Сумневы выклікаў так званы эфект чароўнай кулі. І напрыканцы выдання да добрых навінаў. Паліна Шарэнда-Панасюк пакінула краіну і праз доўгія 4 гады разлукі уз'ядналася са сваёй сям'ёю. Неабыякавыя беларусы менш чым за сотні сабралі 6 000 еўраў былой палітзняволенай для аднаўлення як фізічнага, так і эмацыйнага. Як сустракалі Паліну ў Вільні ў нашым кранальным відэо. Тое, што прайшла Паліна, это ад і жах, і зараз галоўнае зрабіць все, каб все астатнія як мага хутчэй выйшлі на волю. Жыве Беларусь, Паліначка, дзякуй табе, даражэнька. Вельмі доўга ўяўляла ўсе тыя гады, што была за кратамі. Я вельмі доўга ўяўляла гэты момант. Вялікі вам усім дзякуй. Мой нізкі паклон усім тым людзям, якія ў Беларусі і за межамі Беларусі думалі пра мяне, клапаціліся, якія арганізоўвалі всю гэтую дапамогу. Але я хочу сказаць, што мы мусім памятаць аб тых людзях, якія застыліся. Вот уже самостоятельно идти домой. Почекай, поедемте разом. Хлопчик. Дзякуй, што былі з намі гэтую гадзіну жывога эфіру. Сачыце за намі на Ютубе і ў сацыяльных сетках. З вамі быў Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам. Вітаю ўсіх, хто імкнецца больш даведацца пра тое, што нас чакае. З вамі Вольга Старасціна і навіны з будучыні.